У рэгіёне створана звыш 800 аздараўленчых лагераў, у тым ліку каля 700 з дзённым знаходжаннем і больш за 140 з кругласутачным. У Брэсцкай вобласці дзейнічаюць 22 стацыянарных лагеря. Першыя з іх у Маларыцкім і Коврыцкім раёнах ужо адчынілі дзверы. Астатнія установы адкрыюцца да 10 чэрвеня. У першую змену тут змогуць адпачнуць каля 3,5 тысяч школьнікаў. Для хлопчыкаў і дзяўчынак будуць створаны ўмовы разнапланавага вольнага часу. Яны будуць удзельнічаць у навукова-даследчых, культурных, спартыўных, турыстычных, ваенна-патрыятычных, валанцёрскіх мерапрыемствах. Сёлета аздараўленчая кампанія пройдзе пад знакам года малой радзімы. Арганізатары адпачынку абяцаюць зрабіць усё, каб кожнае дзіця даведалася як мага больш аб сваім краі. Акрамя таго, каля 1000 школьнікаў рэгіёна летам адправяцца на аздараўленне за мяжу. У першую чаргу такую магчымасць атрымаюць сіроты, дзеці, якія засталіся без бацькоўскай апекі, таксама з малазабяспечаных і шматдзетных сем'яў і з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. Першы выезд за мяжу ўжо стартаваў. Група юных жыхароў Брэсцкай вобласці адправілася ў Вялікабрытанію. За лета ў Туманным Альбіёне пабываюць 15 арганізаваных груп. Таксама заключаны дагаворы на аздараўленне дзяцей у Італіі, Германіі, Нідерландах, Польшы, Іспаніі, Ірландыі, Бельгіі, Швейцарыі.